сціславе на пажары загінуў пенсіянер на спецлінію 101 поступила паведамленне пра ўзгарання ў прыватным жылым доме калі выратавальнікі прыбылі на месца здарэння дом гарэў адкрытым полымям падчас ліквідацыі пожара на падлозе выратавальнікі знайшлі цела 79гадовага гаспадара спецыялісты мяркуюць что пажар мог адбыцца з-за неасцярожнасці прыкурэнні а ў вёссы каськовм мсцісласкага раёна на пажары ў прыватным доме ўдалося выратаваць яго гаспадара супрацоўнік Баруйска гараядзела па надзвычайных сітуацыях у той момант знаходзіўся ў гэтай вёсцы ў отпуску. Я йму і паведамілі суседзі пра ўзвыаня дома. Да прыбыцця сваіх калег выратавальнік самастойна вывеў з спажару 601нагадовага мужчыну і тут прышынай здарэння па інфармацыі спецыялістаў таксама магла стаць неасцярожнасць пры курэнні.